Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Хрысту, наша культурная раніца на гэты раз выходзіць у гукавым фармаце, бо размова з госцем адбылася не ў студыі, а па тэлефоне. Наш выпуск прысвечаны цудоўнаму беларускаму паэту Аляксею Пысіну. Аляксей Пысін нарадзіўся 22 сакавіка 1920 году ў вёсцы Высокі Барок Магілёўскай вобласці ў сялянскай сям'і. Дзед Аляксея, Пысін Пётр Артёмавіч, быў выдатным гаспадаром і выбраў сабе для жыцця вёску Высокі Барок. Тут раслі магутныя дубы, стройныя сосны, бегла чыстая рэчка, зямля была добрая і ўрадлівая. Хату пабудаваў вялікую з 10 вокнамі і 2 комінамі. У садзе раслі розных гатункаў грушы, яблыні, вішні, слівы, маліна і арэшнік. Побач з хатай рос вячысты дуб, на верхавіне якога было ўмацавана кола і вадзіліся буслы. Сад і агарод займалі плошчу ў 1 гектар. За садам луг, рэчка і дубы. У Пятра была дачка і 3 сыны. Самы малодшы сын Васіль быў бацькам Аляксея Пысіна. Пасля жаніцьбы Васіль пабудаваў сваю хату побач з хатай бацькі. Дзедаву хату ў 30-х гадах па рашэнні мясцовых улад забралі пад школу, у якой Алёша Пысін вучыўся. Вялікі ўплыў на Аляксея мела маці Хрысціна Рыгораўна. Яна была добрая і ўсіх людзей, знаёмых і незнаёмых, сустракала ў сваёй хаце як родных. Алёша запрашаў дадому сваіх школьных сяброў, а яна ў галодны час нічога не шкадавала, частавала малаком, з хлебам і яблыкамі. Першыя спробы пяра зрабіў яшчэ будучы вучнем сямігодкі. Сярэднюю адукацыю атрымаў у вёсцы Палуш, да якой было 10 кіламетраў. У 1937 годзе, пасля заканчэння Палушскай сярэдняй школы, быў накіраваны ў Мінскі інстытут журналістыкі. У верасні 1939 года яго, тады студэнта 2-го курса, накіравалі на працу ў горад Бельск на Беластотчыне. Там спачатку ў Бельскай павятовай, а затым у раённай газеце «Чырвоная звязда» ён працаваў да 22 чэрвеня 1941 года. Пысін прайшоў усю вайну сувязістам і ўдзельнічаў у баях на 5 франтах. Першая кніга Аляксея Пысіна «Наш дзень» выйшла ў свет у 1951 годзе праз 13 гадоў пасля з'яўлення ў друку яго першых вершаў. За зборнік вершаў і паэм «Твае далоні» у 1968 годзе Аляксею Пысіну была прысуджана дзяржаўная прэмія БССР імя Янкі Купалы, і праз некаторы час паэт атрымаў прапанову пераехаць у Мінск. Але пасля нядоўгіх разважанняў застаўся ў Магілёве, які стаў яму родным горадам. Аляксей Пысін працаваў журналістам з 1973 года ў рэдакцыі абласной газеты «Магілёўская праўда». Падчас журналісцкай працы Пысін неаднаразова пісаў пра людзей вёскі, пра іх працу і багатую духоўную культуру. Пяру Аляксея Пысіна належыць больш за 20 кніг паэзіі. У 1989 годзе быў выдадзены збор твораў у 2 тамах. Дзівосны свет адкрываецца дзецям на старонках яго кніг «Матылёчкі-матылі», «Вясёлка над плёсам», «Колькі сонцаў». Але ўсё гэта сухія энцыклапедычныя звесткі. Хто лепш можа расказаць пра чалавека, як не ягоны сябар? Запрашаем перанесціся ў цудоўны горад Магілёў. З намі на сувязі сябар Аляксея Пысіна, вядомы беларускі пісьменнік Віктар Артем'еў, які шмат зрабіў і робіць для захавання памяці пра Аляксея Пысіна, з'яўляецца аўтарам шматлікіх кніг і артыкулаў пра паэта. Віктар Іванович, добры дзень. Адразу да вас асабістае пытанне. Колькі вам гадоў? 97 поўных. Як вы сябе адчуваеце?
А вот як сижу, так вельмі добра адчуваю. Серце не чую. В молодості кололо, зараз не коліч. Але як тільки встану, пойду, зразу адчуваю, що 97 років. Пока рихтую, езжу сам, у краму хожу, в город езжу. Пехотой уже крочить тяжковато, приходится ездить на городском транспорте. Якая ваша працоўная біяграфія? Працоўная біяграфія пачалася ў калгасе. Гэта было ў 1944 годзе. Я 13 месяцаў працаваў у калгасе. Касіў і араў, пахаў. В общем, усё рабіў, што і астатнія калгаснікі. І нават разы два за 27 километров со Шклова носил збожжа. Вернее, туды где-то пуда полтора насыпали в мешок, як рюкзак за плечи, и в Шклову за год зерно. Там высыпали мы ячмень, а брали посевную там пшеницу или что-то, такие ж вес, и опять несли в класс. Закончил 7 классов до войны, мне было 14 годов. Я с 7 годов пошел в школу. Тогда учились только с 8. Я вельми хотел учиться. Расплакался, когда записывали в школе. Меня наставник записал. У меня все время была прага запастись ведами. А после я культосвет училище закончил. Библиотечное отделение в Могилеве в 48 году. Высшую адукацию я атрымаў уже в Минску. В 52 году я закончил весенний университет марксизма-ленинизма при Минском горкаме партии. После я працаваў в управлении культуры инспектором по библиотекам, загадчиком отдела культуры. З якога года вы жывяце ў Магілёве? Я с 52 года. Я вучыўся 3 гады с 45 по 48 год, а потом я 2 гады побыл у Парышах, 2 гады в Мінску, потом вернулся в Могилёв. З якога года вы ведалі Аляксея Пысіна і як пасябравалі? Я его веду с 55 года. Я працаваў загадчиком отдела культуры в Чериковском райвыканкаме. А Пысин был редактором газеты Чериковской районной газеты. Писал дописы, и так мы там познакомились. А ближе мы стали тогда, когда Пысина хотели снять работы с посады редактора. Там райкомовцы взялись на него. И он выкрывал недохопы, а им это не подобалось. Пысину толькі далі строгую умову, а пасля гэта, конечно, працаваць яму ўжо нельга было. Ну і пасля гэтага Пысін паехаў на 2 гады ў Москву на літаратурных курсах. Была мне командировка на месяц на курсы в Москвы, и я там с Пысиным сустракаўся. Был один вечер, мы провели в гутарках. Ну и так, як кажуть, посябравалі на ўсё жыццё. Пысин после литературных курсов, когда закончил, его взяли працаваць корреспондентом Могилевской правды. Працаваў некоторый час выездным корреспондентом на 23 района, там не помню. А потом его взяли штатным работником Могилевским отделом литературным загадывал. И я працаваў в управлении культуры. Ну и мы сустракались часто. У нас был еще сябар агульный Пячорн, он инженер-полиграфист. Где-то в конце 60-х годов Пысин меня амаль силком заставил пойти працаваць корреспондентом, организатором у бюро прокуратуры Союза письменников Беларуси. Тогда уже, когда стал я працаваць, я с ним попрацавал потом до его смерти 5 годов, и после еще 5 годов после его працавал. Мы с Пысиным сустракались амаль каждый день. Коли не сустракались, то обовязково говорили по телефону. Мне нават жонка говорила, что уже под вечер, а Пысин мне не позвонил. Так она каже, наверное, певно, медведь сдох, что Пысин тебе не позвонил. И тут раздается звонок Пысина. И мы опять говорим с ним. Гэтае сяброўства было до конца ягонага зямнога жыцця? До конца жыцця, да. Я ходил бачу его в апошні день перед смертью. Только праз окно он на первом поверху лежал и каля самого окна. Так я праз окно его видел, але он был без свядомости. Вот, и я уже вовнутрь не заходил. Аляксей Пысін заўчасна памёр у Магілёўскай гарадской бальніцы на 62-м годзе жыцця.
27 жніўня 1981 года Аляксея Пысіна не стала. Ён пахаваны ў Магілёве на каталіцкіх, або, як яшчэ называюць, польскіх могілках па вуліцы Лазарэнкі. На магіле паэта устаноўлены гранітны помнік з яго барэльефам. Віктор Іванович, чаму Аляксей Пысін быў пахаваны менавіта на каталіцкіх могілках? Калі збіраліся хаваць, раіліся, сабраліся, дзе як пахаваць, і прапанову пахаваць на польскіх могілках унёс я. Справа ў тым, што я жыву каля польскіх могілак, у мяне з балкона бачны яны добра. Амаль не насупраць, где-то метров 150-200 ад майго балкона польскія могілкі находзяцца. У Пысіна насупраць майго дома жыў яго стрыечны брат. Пысін часто до яго заходзіў. Калі ішоў ад сустрэчы, ён званіў мне, я выходзіў, мы з ім прагуліліся. І мы частенька заходили на польскае кладзішча. Ну і ведаеце гэта, і ўсе адразу дружна пагадзіліся пахаваць на этих могілках. Ці быў Аляксей Пысін вернікам, ці верыў ён у Бога? Тады ж была антырэлігійная прапаганда, ўсё пастаўлена. Ну, а в душе у яго Бог быў. Что Бога немає, он мне ніколі не говорил. Однажды мне позвонил по телефоне, кто был у храме, який там недалеко от Быховского рынка, и звонит мне, что обовязково сходи. Я говорю, чего? Так он сказал, что там вельми хорошо пяе хор. Ходил хор слушать. Віктор Іванович, як ви оцінюєте творчість поета Аляксея Пысіна? Алексей Васильевич Пысін вельми любил правду. Все верши у его життя, у его выдуманных вершів нема. Все творы его життя. Он вельми любил, чтобы было все правдиво. И это ему удалось. И еще Пысін сказал слово про войну мацней за інших поэтов. Его поэзия наравне с поэзией Александра Твардовского и Константина Симонова. Мається на увазі воєнні твори. Ну і ще його все за воєнну прозу хвалить, що так. А він найперш все-таки лірик, поет ліричного вкладу. І лірика Пысіна може ще мацнее за воєнну його. Які ваші любимые верши Аляксея Пысіна? А його много любимых. Я навіть зробив книжечку «Вибрані». Вот там мои любимые верши про Пысіна. Книжечка эта называется «Алексей Пысін. Выбранная. Я складальник». Там где-то 80 вершей. Выдано в 2020 году. Это верши шедевры все. Я выбрал эту книжку. Но у его верши шедевру не 80, у него несколько сотен. Может 2, может 3, а может и больше, может и 5. Прочитайте, калі ласка, для наших слухачоў верш Аляксея Пысіна. Давайте, наверное, «Есть на свете мой олень». Я его часто читал, и это лиричный верш. «Есть на свете мой олень, есть и гэткае маленне. Будь заўсёды у оленя цёмны мох и светлый день. Вы разумные, браты, я и сам стрелять умею. Дайте жить моему оленю под галинкой доброты. Вось у тишине лесов лист трапеча счерванелый. Может, это страх оленя тут осинкую зашел. Я иду меж древ по осиновой аллее. Мне побачить бы оленя, знов я чую близкий стрел». Аляксей Пысін вельмі любіў кнігі, калі да вайны вучыўся ў сярэдняй школе ў Палужы, нават працаваў школьным бібліятэкарам. Асабістая бібліятэка паэта налічвала больш за 1000 кніг. Стрыжнем бібліятэкі сталі кнігі беларускіх аўтараў, класіка рускай літаратуры і слоўнікі. З рэдкасцяў трэці том жывапіснай Расіі 1882 года выдання, які прысвечаны беларускаму Палессю. У бібліятэцы захоўваліся кнігі з аўтографамі, у тым ліку Янкі Брыля, Ніла Гілевіча, Рыгора Барадуліна, Івана Шамякіна, Анатолія Вярцінскага, Сергея Законнікава і шмат іншых.
У 1981 годзе Рыгор Барадулін падпісаў Аляксею Пысіну свой зборнік «Вечалле». Дарагому Аляксею Пысіну, лепшаму паэту зямлі беларускай, з нязменным захапленнем, з братэрскай любоўю, з павагай. Віктор Іванович вы пісалі пра багатую бібліятэку Пысіна, а дзе яна сёння? Библиотека, частку, видно, забрали там что-то дочки, но основная часть библиотеки и все книги с авторов в областную библиотеку передали, родные его. Могилевская библиотека проводит пысинские читания, уже проведено 13 пысинских читаний, но я у каждому удельничаю из них. Каго ён любіў чытаць з беларускіх пісьменнікаў і з кім былі добрыя адносіны? Он многих любил, многих. И он и Короткевича любил, и Янку Брыля, вельми они собрали с Янком Брылем, с Иваном Мележем, вельми. Да, и с Нилом Гилевичем он собрал хорошо тоже так. Нил Гилевич его вельми любил. Со многими. В Минску его литерально все потребляли. У його ворогу, мені здається, що не було у його так. Як кажуть, зайздросники були, але ж там мелочні така дріб'яза. Віктор Іванович вы пісалі ў сваёй кнізе «Як промні вечнасці радкі. Жыццё і творчасць Пысіна» наступнае. Вытокі унікальнай паэзіі Пысіна з зямлі беларускага краю. Па прызнанні паэта, вёска «Высокі барок» стала для яго вялікім народным універсітэтам з факультэтамі роднай мовы, народнай песні і народнага жыцця. Як зачараваны, Алёша слухаў беларускія песні, казкі, якія расказвала дзецям суседка Кацучыха. Многія з гэтых казак, як шматсерыйны фільм з працягам на наступны вечар. Віктор Іванович, любоў да беларускай мовы у Аляксея Пысіна была закладзена з дзяцінства? Размаўлялі ў вёсцы на беларускай мове. У Пысіна ў хаце была школа, так? И вечерами колгасники собирались и там читали верши Купалы, Колосы, Богдановича, других. Ну и на белорусской мове школа учила. Это же не так, как теперь, что на русской мове. Бацькі размаўлялі на беларускай мове. У сваёй кнізе «Вянок» Аляксею Пысіну вы апісваеце гісторыю, калі Пысін пераканаў тэлеграфістку даслаць тэлеграму на беларускай мове. Аднойчы на магілёўскім тэлеграфе Пысін хацеў даць тэлеграму, але тэлеграфістка не хацела браць тэлеграму, бо тэкст быў на беларускай мове. Аляксей Пысін паразмаўляў з ёй на роднай мове, і яна згадзілася. Віктор Іванович падчас выступленняў і дома Пысін размаўляў толькі па-беларуску? Толькі на беларускай мове. И дома, всюду, только на белорусской. На русской только он выступал. Если вот в заграничной командировке при Балтику ездил, так чтобы разумели, вот он выступал на русской мове. Так. А так только на белорусской мове. Што ён любіў рабіць у вольны час? У яго вольного часу не вельмі то и было. Любил играть в шахматы, прогулки любил. Мы часто с ним по Могилеве заходили и на польские могилки, и на воскресенские. Он там рассказывал про помники. На польских могилках он перекладал с польской мовы все назвы мне. Я ведал на помниках, какие там назвы, кто там похованы. По-польску читал, выписывал польскую газету «Трибуна люду». Я, конечно, не умел читать, он мне переказывал там некоторые артикулы. Аляксей Пысін не прамяняў Магілёў на Мінск, куды яго неаднаразова запрашалі. Магілёў стаў другой яго малой радзімай. Вуліца Першамайская, Пячэрскі парк, магілёўскія дзяўчаты, у вёсак жаночыя назвы, магілёўская шаша, балкон суседкі, магілёўская гаворка і дзясяткі іншых вершаў пра горад і зямлю магілёўскую. Ці Пысін добра ведаў гісторыю Магілёва? Вельмі любіў горад, гісторыю ведаў. Ён не любіў, калі непраўдзіва пісалі. Он выступаў з артыкулам тады. Ці часта ён выступаў перад сваімі чытачамі?
Запрашалі яго часта выступаў. Я быў арганізатарам, арганізоўваў яму, як кажуць, напоўніцу часта. Кожны месяц он рабіў выступленняў каля 20. Дзе толькі запрашалі, дзе удавалася дамовіцца. В асноўным рабочай аўдыторыі, на заводах, школах, в навучальных установах, пединституте. У нас были, калі приезжали письменники, они приезжали на этот дзён з Минска. Я тогда подключал Пыщина, и Пыщин з ним ездил. И в день они робили 4, а калі-небудь и 5 выступлений в день. За тыдзень атрымлівались каля 20. Ці выязджаў ён з выступленнямі за межы Беларусі? По Союзу он усюды был, а за границей был в Польше. И с Польши он, когда приехал, расхваливал, ему сподобалось там люди, песни эти спевают, про гумор говорю, про польский. Ну, але говорю, что белорусский гумор лепший. А сам ён быў гумарны чалавек? И он гуморный был, гуморный вельми. Он гумор и сатира у него развиты были хорошо. И он еще в Черниковской газете вел сатиричный куток. И потом в Могилевской правде каждый месяц был тоже куток сатиричный. Раскажыце якую-небудзь гісторыю, калі Пысін жартаваў з сябрамі. Цікавая гісторыя. Напрыклад, азначалі дзень нараджэння Пячорина, его сябра, и моего тоже. Я с Пячоровым разом работал в управлении культуры несколько годов. Нават 1 год мы работали разом с ним, с Пячориным. Ну и был день нарождения, юбилей 60 годов. И я написал занотовку небольшую, Могилевскую правду. Пыщин подправил ее, надрукував и у день народження. И было это якраз где-то 1 снежня, коли сели за стол, Пыщин жартом кинул: Алексей Иванович, Могилевская правда Кирова не отзначила, а про вас вот артикул, ее нотатка про ваш юбилей. Ну и весело рассмеялся. Ну и гости так само. Раскажыце пра сям'ю Пысіна, пра жонку і дзяцей. Ну, семья у него была дружная. У него 3 дочки. Люба, Галя и Татьяна. А потом внуки народились. Первая Алексей, Денис, Аленка, он вот книгу назвал так. И он любил вельми дочок. С жонкой добрые отношения были, спокойные всегда. Я до их часто заходил, и он ко мне заходил. Ну, может, до его, я даже больше частей бывал у его. Гостеприимная семья. Кто приезжал, они запрашали обязательно, стол накрывали. Жонка Пысіна добра гатавала? Добро готовила, да. Борщи, мясные блюда тоже. Но мы с Пысиным не переборливы. Нам, як кажуть, що не подаємо, ми то і ели. Ці святкавалі разам святы? Святы мы только разом, заўсёды. И причем дни народжения мы тоже разом отмечали. У меня было 21 циквика, а у его 22-го. И мы обов'язково 22-го збирались и отмечали. Або у меня, або у его. Як жа ён з жонкай пазнаёміўся? Знайомство вельми такое, як кажуть, банальне. Ён працаваў в редакции Краснопольской газете літработником, а яна наборшчицей. Пысін пісаў цудоўныя вершы для дзетак. Бачна, што ён вельмі любіў сваіх дзяцей. Дзяцей он усіх любіў, не толькі сваіх. Дзяцей вельмі любіў. И он, если не слухали дети, он говорил: дети не виноваты. Виноват размовца. И он заўсёды, калі сам выступал, обязательно, калі бачу, что дети уже после занятков стомились, так он старался что-нибудь забавляльное дать такое, чтобы их разворушить. А калі разворушил, тогда они цікавостью слухаюсь. И он тогда продолжал уже серьезные речи. Вы пісалі, што Алексей Пысін меў добрую памяць. Ён цытаваў па памяці вершы, паэмы, урыўкі з прозы класікаў. Пысін не вёў каталог сваёй бібліятэкі, бо без яго выдатна арыентаваўся ў расстаноўцы і імгненна знаходзіў кнігу. А яшчэ як праяўлялася ягоная фенаменальная памяць?
А память его была так. Он, коли гутарил с человеком, он записывал только имены и, может, некоторые личбы. А остальное ничего не записывал. И выходил у него великий артикул. Алексей Пысин быў выдатным журналістам. Раскажыце гісторыю, калі матэрыял для артыкула ім браўся не па заданні рэдакцыі, а проста жыцця. Ну вот ездили мы на Друдь, так там засушливое было лето, там мелиораторы там накопали канавы, в лесу все пересохло, и он возмущался, писал у Цикана вот лист об шкоде такой мелиорации. Тогда его выкликали у Минска, он ездил в Полтаву, там, ці ведаеце вы, чего пустыня у Средней Азии была? А инструктор каже, что не ведаю. Он тогда каже, да, а почему мы будем с вами размовлять? Як да вас прыйшла ідэя пісаць кнігі пра Алексея Пысина? Вельми просто, у меня было сотни артикулов. Спочатку были артикулы, а потом я уже робил книжки. Я сначала робил Пысин от прадеда до прадеду, вянок Пысина зробил, уроки Алексея Пысина. А потом были все артикулы, и я тогда все это собрал и зробил народной душой. Якая ваша нядаўняя кніга пра Алексея Пысина? «Промани вечности родки». Это пысинские слова. «Житё творчесть Пысина». Эта книжка выдана в 2022 году. Вот если хотите, могу пророчие родки Пысина прочитать вам. «Ведайте, коли меня не станет, я в свою дивизию пошел». Это родки его на помнику выбиты. «И меня на свет житё гукнуло, каб ему служил я за посла». Тихо в минулом и в будущем тихо, з нами все гуки гул життя. Тяжко вздыхає земля породиха, завтра якою зав'ється дитя. Это про Чернобыльскую. За 10 годов до Чернобыля написал это родки. 4-родковый верш. «Отцветая и немея мова, что колисти нас с тобой вела». Эти родки он мне часто поминал, потому что белорусская мова губилась при его житті. Отчуваю на выкате дня зябкий подых наступного веку. Одно я знаю, гэткий меч на свете не скуется, каб мог он в узел мой рассет, не закранувши сердце. За вёску и вёска другая, ни даху, ни окнов, ни шиб. О, слово лобовое, нястремное яно ляціць. Віктор Іванович, дзякую вам вялікі за гэтую цёплую і цікавую гутарку пра нашага паэта Алексея Пысина. Зычым вам здароўя, трываласці і Божай апекі. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.